Між фарысеяў быў чалавек імем Нікадэм, начальнік юдэйскі. Уночы прыйшоў ён і сказаў яму: «Раббі, мы ведаем, што ты ад Бога прыйшоў як настаўнік, бо ніхто не можа чыніць такіх знакаў, як ты чыніш, калі б Бог не быў з ім». Ісус, адказваючы, сказаў яму: «Сапраўды, сапраўды кажу табе, калі хто не народзіцца нанова, не можа бачыць валадарства Божага». Кажа яму Нікадэм: «Як жа можа нарадзіцца чалавек, калі ён ужо стары? Ці ж можна паўторна ўвайсці ва ўлонне сваёй маці, ды зноў нарадзіцца?» Адказаў Ісус: «Сапраўды, сапраўды кажу табе, калі хто не народзіцца з вады і з духа, не можа ўвайсці ў валадарства Божае. Тое, што нарадзілася з цела, ёсць цела, а што нарадзілася з духа, ёсць дух. Не дзівіся, што я табе гэта сказаў. Трэба вам нарадзіцца нанова. Дух дзьме куды хоча, і шум яго чуеш, але не ведаеш, адкуль прыходзіць і куды адыходзіць. Таксама адбываецца з кожным, хто з духа нарадзіўся». Адказаў Нікадэм і сказаў яму: «Як можа гэта стацца?» Сказаў яму Ісус, адказваючы: «Ты настаўнік Ізраіля і не ведаеш гэтага? Сапраўды, сапраўды кажу табе, мы гаворым тое, што ведаем, і сведчым пра тое, што мы бачылі, але сведчання нашага не прымаеце». Калі я казаў вам пра зямное, і вы не верыце, дык як паверыце, калі вам буду гаварыць пра нябеснае? І ніхто не ўзышоў на неба, толькі Сын чалавечы, які ў небе, які з неба зышоў. І як Майсей падняў змяю ў пустыні, так мусіць быць падняты Сын чалавечы, каб кожны, хто верыць у яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо так полюбіў Бог свет, што Сына свайго адзінароднага даў, каб кожны, хто верыць у яго, не памёр, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог Сына свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз яго. Хто верыць у яго, не будзе асуджаны, а хто не верыць, ужо асуджаны, бо не паверыў у імя адзінароднага Сына Божага. А вось што такое суд. Святло прыйшло ў свет, але людзі ўзлюбілі цемру болей за святло, бо ліхімі былі іх учынкі. Бо кожны, хто блага робіць, ненавідзіць святло і не ідзе да святла, каб не судзілі яго ўчынкаў. А кожны, хто чыніць праўду, ідзе да святла, каб выявіліся ўчынкі яго, бо яны ў Богу былі ўчынены. Пасля таго прыйшоў Ісус і вучні яго ў зямлю юдэйскую, і там затрымаўся з імі і хрысціў. І Ян таксама хрысціў у Эноне, блізка Саліма, бо там было шмат вады, і людзі прыходзілі і прымалі хрост, бо Ян не быў яшчэ кінуты ў вязніцу. І сталася, узнікла спрэчка між вучнямі Яна і юдэямі наконт ачышчэння. Дык прыйшлі да Яна і сказалі яму:
Раббі, той, што з табой быў за Ярданам і пра якога ты сведчыў, вось ён хрысціць, ды ўсе ідуць да яго. Адказаў Ян і сказаў ім: нічога не можа атрымаць чалавек, калі яму не будзе дадзена з неба. Вы самі можаце засведчыць пра мяне, што я вам сказаў. Я не Христос, але я пасланы перад ім. Хто мае абраніцу, той жаніх, а сябра жаніха, які побач стаіць і слухае яго, радуецца ўсцешна з голасу жаніха. І гэтая радасць моя споўнілася. Ён мае расці, а я змяншацца. Хто прыходзіць з высачыні, той вышэй за ўсіх, а хто з зямлі, той з зямлі і пра зямное гаворыць. Хто прыходзіць з неба, той панад усімі. І ён сведчыць аб тым, што ўбачыў і пачуў, і сведчанне яго ніхто не прымае. А хто прыняў яго сведчанне, той адзначыў, што Бог праўдамоўны. І той, каго Бог паслаў, прамаўляе словы Божыя, бо не мераючы дае ён духа. А Айцец любіць Сына і ўсё аддаў у рукі яго. Хто верыць у Сына, мае жыццё вечнае, а хто не верыць у Сына, той не ўбачыць жыцця, але гнеў Божы застаецца на ім.